Кодэкс кананічнага права з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім. Пахвалены Езус Христос, паважаныя радыёслухачы. Як кожную пятніцу у 16 гадзін да нас прыходзіць у госці ксёндз-канонік Дмітрый Пухальскі, і мы разглядаем пытанне адносна кананічнага права. Пахвалены Езус Христос. Вечнае амен. На пачатку папрашу вас, нагадайце, калі ласка, аб чым вось у мінулы раз была размова. Мы гаворым ужо сёння трэцяя перадача, якая датычыць сакраменту пасвячэнняў. Першыя два разы мы наогул казалі аб тым, што гэта такое, ну і трошкі казалі аб цырымоніях, звязаных, аб абрадах, аб распарадчыках, звязаных з цэлебрацыяй гэта сакраменту, хто можа ўдзяляць, хто прадстаўляць і гэтак далей. Вось сёння хацелася б сказаць ужо перайсці можа на іншую ступеньку, паразмаўляць канкрэтна аб патрабаваннях да кандыдатаў да святого пасвячэння. Гэта тэма, напэўна, актуальная, таксама для семінарыстаў. Вось, і той, хто нас слухае, для многіх магчыма. Вось. І як бы першы канон, які ў гэтай вобласці касцёл да нас кіруе, гэта такі, што для таго, каб пасвяціць каго-небудзь, трэба, каб гэтая асоба мела адпаведную свабоду. Нікога нельга прымушаць да прыняцця пасвячэння любым спосабам і па любой прычыне, а таксама нельга ўтрымліваць кананічна здольнага кандыдата да прыняцця пасвячэння. Ну, а калі вось, напрыклад, хлопец вельмі паважае маці, і маці добра выхавала яго, і з-за павагі маці, што вось, напрыклад, да, што вось яна кажа, ты павінен, выхавала ў такой, што ён павінен быць святаром, і толькі святаром, а он можа дзесьці ў душы не хоча гэтага, але толькі з-за таго, што вось маці так, можа, выхавала, прымушае, так. Скажем так. Ён ідзе і кажа да, а дзесьці ў душы так, потым і так выплывелі. Гэта можа быць вялікая трагедыя, сапраўды. Бо ўсё ж такі касцёл гаворыць пастаянна, што выбар павінен быць свабодны. Ні мама, ні бабуля, ні цёця пабожная, ніхто-небудзь іншы, толькі сам чалавек, адчуваючы голас Хрыста, сапраўды павінен прыняць святое пасвячэнне. Толькі тут яшчэ варта ўзгадаць такую рэч, што святаром не становіцца за адзін дзень. Да? Напэўна, добра пра гэта ведаем, адчуваем, да? Некаторыя знаходзяцца на пачатку семінарыйнага шляху. Так? Это ўсё працэс. І нават калі, можа, першыя эмоцыі мама сказала, каб стаў святаром, можа, і пашоў у семінарыю, вось, яно пасля выходзіць. Чалавек адчувае, пан Бог дае, сапраўды дае магчымасць адчуць не тваё гэта. Напрыклад, нас на курсе зачынала 41 чалавек. На першым курсе нас было 41 чалавек, з іх на сённяшні дзень святарамі, стала святарамі 16. То есть, 25%, 30%. Да? І гэта, скажем, такая цифра, плюс-мінус стандартная в усім касцёле. Да, то есть пачынае семінарыйную фармат па розных прычынах, не скажаш там благія людзі ці што, просто можа некаторыя патрабуюць, пан Бог ім даў той час, каб пабыць у семінарыі, годзік другі. Навукі, фармацыя. Можа быць наука, фармацыя, а можа каб стаць сталым чалавекам. Бо, ведаем, розныя людзі бываюць, часамі, можа, вельмі моцна з мамай з той жа звязаныя, да? Чалавек дараслее, ім патрабуе быць самастойным, патрабуе, таксама, можа, для прыняцця іншага нейкага жыццёвага рашэння, можа, нават для таго, каб стварыць сваю сям'ю, патрабуе нейкі час вось такой фармацыі. Таксама час фармацыі пабожнасці і розныя іншыя справы. Пан Бог, напэўна, для кожнага мае сваю дарожку. І больш таго, калі мы гаворым пра семінарыйную фармацыю, яшчэ будзем пра гэта казаць, падчас яе трывання ёсць вельмі многа момантаў, калі чалавек пацвярджае, што ён хоча стаць святаром. Не што мама хоча стаць святаром, каб ён стаў святаром, ці бабушка, толькі ён хоча стаць. І што гэта за моманты? Напрыклад, на пачатку чалавек піша заяву. Я хочу просьба прыняць у семінарыю, бо хочу там служыць Богу і людзям у касцёле, гэтак далей. Пасля ёсць прыняцце духоўнага строю, там звычайна другі, трэці курс это адбываецца, паслуга, лектарат, акалітат, кандыдатура да святарства, вось, просьба аб дэканаце, так, просьба аб прэзбітараце, і кожная гэта просьба павінна мець матывацыю. Можа сабе прадставіць сітуацыю, што чалавек там 6-7 гадоў, пастаянна гэта піша для таго, каб маме спадабацца. Але думаю, што такое сапраўды здараецца вельмі рэдка. То есть, калі мы ўжо гаворым, сапраўды, калі нехта ў такой сітуацыі прыме пасвячэнне, тут ужо, напэўна, ёсць матэрыя для таго, каб касцёльная ўлада прызнала гэта пасвячэнне сапраўдным.
бо зноў-такі для сапраўднасці пасвячэння патрэбна твая свабодная воля. Да? Можа быць і так, што і мама хацела, і ты хацеў, супер. Добра. А як не, ну тады напэўна, гэты час у семінарнай фармацыі ён вельмі моцны. Да? То есть мы кажам, нельга нікога прымушаць да прыняцця святога пасвячэння, да? А з другого боку, нельга нікога утрымліваць таго, хто кананічна здольны да гэтага. Тая ж самая мама. Тая ж самая Не мама, можа. да. Ну, з усімі пашаны для нашых матуль, бабуль, бацькоў, да ўсіх родных. Мы ведаем, як справа паклікання, калі юнак ідзе ў семінарыю, ну, па-рознаму это бацькамі, нават самы пабожнымі. Па-розна на гэта людзі рэагуюць, да? Кажам, мы молімся пакліканнях, добра, каго годна, толькі не майго сына. Да? Ну, але пан Бог дзейнічае праз гэта. Вось. Поэтому, калі чалавек скончыў семінарыю, не мае ніякіх кананічных перашкодаў, адбыўшы фармацыю, но біскуп не мае падставы яго не пасвяціць. Ну, вось, напрыклад, якія могуць быць перашкоды кананічныя? Ой, кананічных перашкод можа быць вельмі много. Ну, самыя такія. Напрыклад, ну, перадусім гэта здароўе фізічнае, псіхічнае, калі мы гаворым, да? То есть, понятно, хто мае праблемы асабліва. Ну, з фізічным тут яшчэ, скажем, ліста гэтых хваробаў вельмі там невялічкая, але псіхічныя захворванні, там у семінарыях робяцца пастаянна тэсты, гэтак далей. Ну, каб таксама чалавек з нейкім псіхічным захворваннем, он просто не можа. А калі вось, напрыклад, з цяжкасцю там вымаўлення там, ну, не, ну, это не праблема. Цяжкасць вымаўлення, рэчавая, это не праблема абсалютна. Во, всякае можа быць, таксама хваробы там зроку, слыху, ну, понятно, да некаторай ступені. Напэўна, зусім чалавек, які не бачыць, альбо які зусім нічога не чуе, не можа размаўляць, напэўна, святара не высвеціць, ну, бо не зможа чалавек ні імшы адправіць, ні казанне сказаць, ні нават паспавядаць. Да? Поэтому, ну, понятно, каб ён мог выконваць святарскае служэнне. Да? Понятно. Вось. Ёсць яшчэ многія перашкоды, напрыклад, жанаты чалавек, не жанаты, таксама перашкоды быць жанатым. Да? Перашкода, якая датычыць яшчэ такія перашкоды сталай так званай неправільнасці. Я трошкі ўспамінаў мінулы раз, калі, напрыклад, чалавек, малады чалавек некалі спрычыніўся да таго, што нейкая дзяўчына зрабіла аборт. Магла быць такая сітуацыя много гадоў таму назад, напрыклад. Да? Ну, ён стаў, скажем, прычынай гэтага граху. Альбо даў грошы на аборт, альбо што-небудзь яшчэ. Да? То есть ён з гэтым звязаны, і ён мае не толькі перашкоду, мае неправільнасць. Ён не можа быць пасвечаны ў святары без адпаведнага дакумента, які атрымае з апостальскай сталіцы. Да? То есть нават калі чалавек з аборта паспавядаўся, да, што ну, не ён зрабіў, толькі дзяўчына там рабіла і гэтак далей, але калі ён быў замешаны ў гэтым, скажем так, сітуацыі, да, альбо бацькам гэтага дзіцяці або што-небудзь яшчэ, то есть тут паспавядацца мала. То есть мала ў тым сэнсе, што ты паспавядаўся, каму не можаш прымаць, але святаром стаць не можаш. Зразумела. Так? Напрыклад, хто прычыніўся да забойства чалавека, нават фізічнага, так? Хто спрычыніўся да, можа, сабе нейкае увеччанне, калі нанёс. Да? То есть у розныя такія справы мы пра іх будзем казаць, да, якія звязаны, які называюцца часта неправільнасцямі, да, то есть такой перашкодай сталай, вось, якая просто не дазваляе прыняць сакрамент пасвячэння. Бо ёсць перашкоды простенькія, якія, напрыклад, перашкода ўзросту. Да, кодекс гаворыць канкрэтна, што нельга прыняць сакрамент пасвячэння у прэзбітары, напрыклад, чалавеку, які не мае 25 гадоў. І трэба чакаць. Да, тады ўжо трэба чакаць, нічого не зробіш, але як тебе стане 25 гадоў, то можаш прыняць. А тады у якім ва ўзросце можна пайсці ў семінарыю? Ну, тут, скажем, такіх абмежаваць, тут прымае канферэнцыя біскупаў, але, напэўна, трэба мець сярэднюю адукацыю. Это агульнае такое ватыканскае распараджэнне, трэба мець дакумент аб сярэдняй адукацыі. Школу? Школу. 11 класаў. У нашай сітуацыі 11 класаў трэба мець атэстат сталасці. Да? После 9 класаў семінару не бяруць. Ну, там базавая адукацыя. Каледж? Не, ну, то есть каледж, да, трэба закончыць, бо некаторыя можа закончыць 9 класаў цяпер. У Беларусі абавязковая базавая адукацыя, 9 класаў, але пасля ў семінары нельга. Да, то есть і ўзросты, напрыклад, у нас у Беларусі школу раней трошкі заканчваюць, чым той же Польшчы, не? Там вот это атэстаты яны атрымоўваюць, калі ім па 19 гадоў. Нашы хлопцы так где-то 17-18. Поэтому это может быть по-рознаму. Тады можа быць час фармацыі семінарыйнай трошкі працягваецца, тады можа ёсць нейкія практыкі душпастарскія, да, і гэтак далей. Да? То есть напэўна, для кожнага, у кожнай сітуацыі біскуп знойдзець, як з этой сітуацыі выйсці. Да? І далей гаворыць,
адказнасць біскупаў, да, што біскуп або кампетэнтны настаяцель, калі мы гаворым пра законнікаў, яны павінны паклапаціцца аб тым, да, каб кандыдаты да святога пасвячэння атрымалі адпаведную падрыхтоўку. То есть тут гаворым час фармацыі, далей каноны пра гэта гавораць, да? Перадусім то, што кажуць 4 этапы фармацыі, да? Фармацыя чалавечая, фармацыя душпастарская, фармацыя духоўная, інтэлектуальная, да? То есть усе гэтыя 4 віды фармацыі, 4 ўзроўні фармацыі павінны быць пройдзены чалавекам. І што біскуп вось можа канкрэтна зрабіць? Семінары ўтварыць? Так, біскуп кожны, значыць, права кожнага біскупа у сваёй дыяцэзе мець семінарыю. Это право кананічнае. Ніхто не можа забараніць. Так, ніхто біскупу не можа забараніць адкрыць семінарыю ў дыяцэзе. Да, панятна, павінен калпаціцца, каб там адпаведныя былі выкладчыкі. Ці мае ён магчымасць забяспечыць выкладчыцкі склад, вось, жыццё і фармацыю семінарыстаў і так далей. Вось это павінна быць, але права такое біскупа ёсць. Нават калі будуць усе супраць. А хто значыць усе? Ну, У дыяцэзе біскуп чым кіруе. У ну сваёй да. дыяцэзе біскуп чым кіруе. Ну, усе, мы так скажем, папросту можам гаварыць, хто будзе супраць. Ну, там могуць людзі розныя, але ў дыяцэзе кіруе біскуп, і ён несе адказнасць перад Богам за сваю дыяцэзію. Але калі няма магчымасці ўтварэння у дыяцэзе семінарыі, бо ёсць такая, ну, то права дазваляе некалькі біскупам утварыць міждыяцэзіяльную семінарыю, альбо, напрыклад, калі семінарыстаў зусім мала высылаць у іншыя краіны, гэтак далей, гэтак далей. Да? То есть права касцёла тут прадстаўляе біскупам даволі шырокія паўнамоцтвы. Да? Поэтому, калі біскупы хочуць, каб была міждыяцэзіяльная семінарыя, яны павінны паміж сабой дагаварыцца, толькі тут ужо міждыяцэзіяльную семінарыю павінна зацвердзіць апостальская сталіца. То есть не проста біскупы сабраліся, адкрылі, адзін біскуп сваю можа адкрыць, але калі ўжо міждыяцэзіяльная, павінна быць на это згода апостальскай сталіцы на такую семінарыю. І тады, калі біскуп, напрыклад, адчыняе сваю семінарыю, то ў ёй могуць вучыцца толькі клерыкі, там, семінарысты, якія з гэтай дыяцэзі. Не. Па сутнасці, зноў-такі, біскуп свабодны для таго, каб прыняць у сваю дыяцэзію кожнага чалавека. Ну, юнака. Да, то есть, і мы ў мінулай перадачы трошкі ўспаміналі пра гэта, да, то есть, да моманту прыняцця пасвячэння я магу выбраць любую дыяцэзію, любую семінарыю, любога біскупа. А як гэта выглядае? То есть юнак прыходзіць да біскупа, напрыклад, кажуць, я хачу быць у пінскай дыяцэзіі. Калі ласка, біскуп мае права прыняць яго. А калі, напрыклад, яго нынешні як-то біскуп не адпусціць, ці можа ён... А што значыць нынешні біскуп не адпусціць? Ну, не ведаю, У напрыклад. касцёле крепаснога права няма. Усе людзі свабодныя, вось об этом таксама трэба памятаць, да? То есть у То касцёле... есть няма такого? Не, у касцёле няма крепасного. То есть то, што я, напрыклад, жыву на тэрыторыі Мінскай Магілёўскай архідыяцэзі. Я не пра сябе кажу, бо я як святар, у меня ўжо іншыя адносіны з біскупам. Калі юнак, скажем, пра сябе, бо каб не было блытаніны, не? Пра сябе То не. есть няма такого, што галоўнае, каб біскуп іншы прыняў, а... Да. Ну, зразумела. Любы біскуп можа прыняць любого чалавека. Конечно, тут уходзяць розныя пытанні, ну, чаму ты хочаш? Понятно, што, ну, калі там адна дыяцэзія, другая там у Беларусі, добра, паўбяды, а калі, напрыклад, чалавек быў у адной семінарыі, пасля ў другого біскупа хоча прыняць пасвячэнне, тут, напэўна, узродзіцца пытанне, чаму? Да. Ці няма там нейкай праблемы? Тады біскуп, канешне, павінен пракансультавацца з тым біскупам, ну, каб ён, ну, прадставіў сітуацыю, у чым справа. Аргументаваць. Да, канешне, бо Ну, зразумела. але так наогул, ну, біскуп свабодзен у гэтым, і, напрыклад, калі я захачу, я юнак, які захоча служыць у нейкай іншай дыяцэзе, напрыклад, у Сібіры, захацеў, паехаў у Сібір. Так у біскуп папрасіўся, той глядзіць, ну, добры хлопец, і гэтак далей, адправіць семінарыю, будуць вучыцца, высвяць яго ў святары. То есть тут няма ніякай абмежаванасці ні ў біскупа, ні ў юнака. Да моманту прыняцця пасвячэння дыяканскага. Бо там уже узнікае пытанне інкардынацыі, там уже іншая справа. Тут уже ёсць трошкі моменты, якія трэба таксама якія павінны быць выкарыстаны. Разам, напэўна. Так. Вось. І каго можна прадставіць да пасвячэння? Канон наступны гаворыць так, што таго, хто павінны быць прадстаўлены да пасвячэння толькі тыя, хто па разумным суджэнні біскупа або настаяцеляў, улічваючы ўсе абставіны, мае поўную веру, кіруецца добрай інтэнцыяй, мае адпаведныя веды, карыстаецца добрай рэпутацыяй, наздзелены бездакорнай цнатлівасцю, а таксама іншымі фізічнымі і псіхічнымі якасцямі, якія адпавядаюць пасвячэнню, якое ён прымае.
Мгм. Як бачым, канешне, гэтае патрабаванне можа здавацца Сур'ёзныя. з аднаго боку сур'ёзнае, так, але з другога боку можа здавацца трошкі суб'ектыўнымі. Ну бо як ацаніць, Да, як ці это всё- чалавек мае поўную веру? Як добрую? это все памераць? Так, чым это памерыць, да? Які мае як паверыць тым, чым карыстаць адпаведнай добрай рэпутацыі. Мгм. Ну, рэпутацыі яшчэ больш-менш. Бездакорная цнатлівасць, розум. Ну. Гэтыя такія справы, канешне, яны, напэўна, часамі вельмі прыватныя, часамі паняна, што не ўсе ведаюць. Вось. Ну, але ўсё ж такі гэты час фармацыі, зноў-такі семінарыйнай, ён пра чалавека дае нейкія... Паказвае. Паказвае вельмі Напэўна. многа, бо, скажем так, калі людзі там нават толькі сустракаюцца раз на нейкі час, там можа нешта скрыць і гэтак далей. Падыграць. Так, але калі разам знаходзіцца 6 гадоў у закрытым памяшканні, вылезець усё на 3-й месяц. Это праўда такая. Вось, я сам быў у семінарыі, і не толькі я. Такія справы, опять же, мудрасць касцёла. Мгм. Ну да. Ёсць такія справы, так, кажу, можна розныя рэчы скрываць, некаторыя, але пасля это ўсё выходзіць. Вылазіць. Можа, конечно, не ўсё, вось, але агульна так, бо на 100% ніхто ніколі не скажа, бо ўсё ж такі справа паклікання гэта Божая справа, вось, поэтому, так ёсць, як ёсць. Да? І далей гаворыцца, што толькі па кананічнай прычыне, нават тайнай, уласны біскуп або настаяцель можа адмовіць у пасвячэнні ў прэзбітэрат падуладным яму д'яканам, які рыхтуюцца да прыняцця прэзбітэрату, захоўваючы магчымасць падання адпаведнага рэкурсу ці скаргі па нормах права. А такое бывае увогуле ў нас? Мне здаецца, ёсць. гэта нешта зусім страшнае і нерэальнае. На жаль, жыццё паказвае розныя сітуацыі. Да? То есть ёсць гаворка аб тым, што ёсць д'якан, які ўжо першая ступень пасвячэння, які па нейкіх прычынах не можа прыняць сакрамент пасвячэння. Да? І кодэкс гаворыць, павінны быць нейкія кананічныя прычыны, да? То есть канкрэтныя справы, якія не дазваляюць это зрабіць. Да? І поэтому тут ужо біскуп павінен з гэтым глядзець, павінен вырашаць. Да, кажу, дзякуй Богу, што гэтыя справы вельмі рэдкія. Да, то есть ўсё ж такі, як д'яканаў чалавек стаў, і рыхтуецца да прэзбітэрату, хутчэй за ўсё будзе. Але у жыцці ўсякае здараецца, тут трэба вельмі з гэтым асцярожны быць. Яшчэ раз паўтарю, у жыцці здараецца ўсё. Вось поэтому, да? І далейшае прадпісанне гаворыць тым, што прэзбітэрат, то есть сакрамент пасвячэння ступень прэзбітэрату, можна ўдзяляць толькі тым, хто дасягнуў 25-гадовага ўзросту, і з'яўляецца дастаткова сталым, захоўваючы 6-месячны інтэрвал паміж дэканатам і прэзбітэратам. То есть мінімум для таго, каб стаць святаром, трэба мець 25 гадоў па праву. Каб стаць д'яканам, як рыхтуецца да святарскага пасвячэння, 23 гады. Але ад гэтых узростаў 23 д'якан, 25 прэзбітэрат, біскуп дэцызіяльны можа даць дыспенсу, то есть такі дазвол на год. Да, то есть па сутнасці можа быць 22 і 24. Але гэта калі біскуп дасць такую дыспенсу. Да? То есть ён не павінен даваць. Калі патрэбна, напэўна. Калі, напрыклад, патрэбна, калі бачыш, што чалавек закончыў семінары, ўсё добра, можна высвенціць яго, ён можа даць дыспенсу, але не больш, чым на год. Бывае часамі, як у нас здараецца, святарскія пасвячэнні звычайна бываюць дзе-небудзь так на вясну, пасля заканчэння навучальнага года, май, чэрвень, да? А чалавеку, напрыклад, 25 гадоў споўніцца ў жніўні. Там уже 2 месяцы, понятно, тут канікулы, тут уже чалавек не памяняецца за гэты час, то есть біскуп часцей за ўсё дае дыспенсу. Да? Але калі патрэбна дыспенса больш, чым на год, да? То есть менш 22-24, такую дыспенсу уже павінна даваць апостальская сталіца. Трэба туды звяртацца, і на сённяшні дзень вельмі неахвотна такая дыспенса даецца, бо ўсё ж такі для прыняцця святарства патрэбен таксама ўзрост і сталасць. І час. І час. Поэтому спакойна, чалавек нават скончыўшы семінары, можа пры парафіях быць, можа весці служэнне, іншае. Это сапраўды выйдзе для добра чалавека. Але калі мы заўважылі, кодэкс гаворыць яшчэ такую рэч, што павінен паміж д'яканатам і прэзбітэратам прайсці мінімум полгода, 6 месяцаў. А максімум? Нема максімуму.
Ну, то есть мы чыталі, што не павінен біскуп адкладаць, вось як у праве это часта бывае, вось, але максімум кодэкс не вызначае. Мінімум 6 месяцаў, але максімум кодэкс не вызначае. Добра, што ў нас сёння ёсць такая магчымасць. Да, то есть у нас ёсць біскупы, ёсць магчымасць удзяліць сакрамент дыяканату, пасля мінімум праз паўгода, часцей за ўсё у нас каля года плюс-мінус, да, удзяляецца сакрамент прэзбітарату. Толькі, як кажуць Іван, не заўсёды так было. Нават калі ўспомніць савецкія часы, там была практыка такая. У суботу чалавек становіўся дыяканам, у нядзелю прэзбітарам. Чаму? Не было біскупаў. І невядома, калі адзін біскуп ёсць, калі будзе наступная магчымасць у біскупа спаткацца, каб чалавек удзяліць сакрамент. Поэтому, калі ўжо, перапрашаю слова, злавілі біскупа, да, понятно, што там была семінарыя, Коўнасе, ў Рызе, гэтак далей, фармацыя была, але часта было так, калі ўжо біскуп там быў, вось, бо, каб паспець. Так, на жаль, у савецкія часы біскуп мог сёння быць, заўтра магло яго не быць. Такая была сітуацыя, поэтому так практыкавалася. Субота дыякан, нядзелю прэзбітар. То есть дыяканам было толькі адну ноч. Але па праву ў нармальнай сітуацыі павінна быць 6 месяцаў перапынку паміж імі. Зноў-такі это не для сапраўднасці, як будзе менш. Але гэта сапраўднае? Не, сапраўднае пасвячэнне, конечно, бо, скажем, такой сітуацыі біскуп можа даць дыспенсу. Так не павінна быць, але як няма іншай магчымасці, што ж ты зробіш, да? Таксама ёсць такое паняцце, мы ўжо ўспаміналі, як сталы дыяканат. Так. Да? То есть, напрыклад... Гэта не той дыякан, які ад 6 месяцаў? Так, это не той дыякан, які хоча стаць прэзбітарам, толькі той дыякан, які проста жадае быць дыяканам. Тут ёсць две магчымасці. Альбо дыяканы гэтай сталыя могуць быць жанатыя, альбо не жанатыя. Да? То есть, можа быць такая магчымасць, што сталыя дыяканы таксама рашаюцца жыць у цэлібаце, не жанатыя. Вось, тады яны могуць прыняць дыяканскае пасвячэнне, калі ім спомніцца 25 гадоў. Да? 25 уже возраст. Альбо, можа быць, таксама ёсць у касцёле практыка сталых дыяканаў жанатых. Да? То есть, тады ўжо са згоды жонкі яны прымаюць гэты сакрамент, калі ім спомніцца 35 гадоў. То есть, уже в такім возрасце трошкі больше. Да? Вось. Понятно, што жаніцца трэба было до прыняцця пасвячэння. То есть, ужо ёсць жонка, ёсць, напэўна, дзеці. Вось, і можа чалавек прыняць гэты сакрамент і несе дыяканскую паслугу ў касцёле. Вось, гэта агульнае правіла касцёла. Але, напэўна, у нас няма. Да. Наша канферэнцыя біскупаў мае права выказвацца на эту тэму, і на сённяшні дзень пастанова канферэнцыі біскупаў такая, што ў нас няма патрэбы ў сталых дыяканах. Напэўна, яна разумная. Чаму? Таму што, дзякуй Богу, святары ў нас сёння ёсць. Да? Все-таки дыякан, сталы дыяканы цяпер выкарыстоўваюцца ў касцёле нават у еўрапейскіх краінах, там, дзе святар фізічна не можа даехаць да парафіі. Да? То есть яны там пахрысцяць людзей, яны пахаваюць, калі трэба, катэхезу правядуць, понятно, дыякан імшу не адправіць, не паспавядае, не намасціць хворых. Вось. Але у тых сітуацыях, які нават і ў Еўропе часта здараецца, я быў у адной дыяцэзіі іспанскай, то там сярэдні ўзрост святара 68 гадоў. І святароў дыяцэзіі вельмі мала, і адзін святар можа мець 10-15 парафій. Дзякуй Богу, у нас такога няма ўжо сёння. На сённяшні дзень у нас святар можа даехаць да парафіі, то есть, напэўна, такой сітуацыі не здараецца, што святар у нядзелю павінен там 10 імшу адправіць. То есть, неяк дзякуй Богу, у нас цяпер ёсць як ёсць, таму на сённяшні дзень паслуга сталых дыяканаў нам не патрэбна. Да? Бо ёсць людзі светскія могуць да катэхезы падрыхтаваць, бо ўсё ж такі сакрамент, нават сталы дыяканат — сакрамент. Да, сакрамент і, скажем, просто на сённяшні дзень канферэнцыя біскупаў вырашыла, што такой патрэбы у нас няма, але, напэўна, варта ведаць, што у касцёле такая практыка ёсць. Такая практыка ў касцёле ёсць, і гэтага не трэба баяцца. Да. Таксама правам канферэнцыі біскупаў, што я казаў, з'яўляецца устанавіць норму, згодна з якой узрост для прыняцця таксама прэзбітарата і сталага дыяканата можа быць пабольшаны. Наша канферэнцыя біскупаў нічога не прыняла, у нас, як права гаворыць, 25-35, груба кажучы. Ось, але канферэнцыя біскупаў мае права гэты ўзрост павысіць. Тое самае, калі мы, памятаеце, размаўлялі пра сакрамент сужэнства, да? У касцёле ёсць канкрэтная мужчына 16 гадоў, дзяўчына 14, але канферэнцыя біскупаў можа гэты ўзрост падняць.
Але Ужо- навошта? Ну, звычайна это робіцца і ў нашай канферэнцыі біскуп, каб было таксама як у дзяржаве. То есть згодна з дзяржаўнымі законамі, каб не было розных казусаў, ну бо напрыклад, калі дзяржава не дазваляе шлюб непаўнагадовым, напрыклад, яшчэ 18 гадоў, то калі касцёл будзе ўдзяляць такія сужэнствы, ну тут можа быць паважныя справы, тут можа быць і нават крымінальная справа ў некаторых справах, нават за сексуальнае жыццё з малалетнімі тут можа быць. Поэтому канферэнцыі біскупаў, такая практыка ў свеце ёсць, яны прымаюць узрост такі самы, як дзяржава. Ну, каб не было Каб не было праблем, бо это ўсё ж такі справа таксама вельмі паважная. Вот. І наступнае прадпісанне гаворыць, што кандыдат для прэзбітарату, каб стаць святаром, можа быць прадстаўлены да пасвячэння толькі пасля таго, каб ён пройдзе 5гадовы курс філасофска-тэалагічнага навучання. То есть мінімум 5 гадоў, да, і філасофіі, і тэалогіі. Да? Ну, наогул у касцёле практыка, што 2 гады філасофіі і 4 гады тэалогіі. Вось, ну, але калі іх там трошкі змешаць, памешаць некаторыя прадметы, в прынцыпе, 5 гадоў хопіць. Вось, ну, але варта ўспомніць тое, аб чым я ўжо казаў, што ўсё ж такі семінары гэта не толькі універсітэт, да? То есть это не толькі інтэлектуальная фармацыя, это таксама фармацыя духоўная, фармацыя і душпастарская, фармацыя чалавечая, якая проста патрабуе свайго часу. Як сённяшняе чытанне гаворыць на святой імшы, вельмі файна, з мудрасці Кагілета, на ўсё патрэбен свой час. Так, і поэтому зноў-такі касцёл у сваёй мудрасці так паступае. І наступнае ўжо канкрэтнае патрабаванне для кандыдата да пасвячэння: годна да пасвячэння дапускаецца толькі той, хто прыняў сакрамент святой канфірмацыі. Панешна, для сапраўднасці мы ўжо казалі, сакрамент пасвячэння можа прыняць толькі ахрышчаны мужчына. Да, то есть ахрышчаны муж — это сапраўднасць сакраменту. Да? Годнасць сакраменту сакрамент святой канфірмацыі. Да? Канешне, без канфірмацыі чалавек, які не прыняў сакраменту, святарскае пасвячэнне будзе сапраўдным. Да? Але нягодна. То есть, ну, не выпадае, так не павінна быць. Калі чалавек хоча стаць святаром Хрыста, напэўна, дары Духа Святога яму патрэбны для гэтага. А калі, напрыклад, хлопец-семінарыст яшчэ не паспеў, ну, за часы навучання ў семінарыі дагнаць, ён можа атрымаць? Так. І такое часта практыкуецца. То есть гэта, напрыклад, не з'яўляецца там перашкодай, каб ён паступіў? Для паступлення з'яўляецца перашкодай абсалютна. Яна, скажем так, яна не з'яўляецца аж такой перашкодай для прыняцця пасвячэння, але яно павінна быць. Значит, не то, што права не гаворыць, што той, хто не мае сапраўднай канфірмацыі, несапраўдным чынам будзе пасвячаны. Не. То есть права не гаворыць, для сапраўднага пасвячэння патрэбна. Не, а для годнага. Да? Зразумела. То есть павінна гэта быць. І я ведаю практыку і ў Расіі, напрыклад, і ў Беларусі, што сакрамент канфірмацыі вельмі часта ўдзяляецца ў семінарыях альбо ў членах у манаскіх ардынах, ну бо у нас ўсё ж такі, скажем, традыцыя не такая, як той самай Польшчы. Да? То есть там ёсць канкрэтная фармацыя, людзі ў школах рыхтуюцца да канфірмацыі, праз катэхізацыю, там перад выпускным гэты сакрамент усе прымаюць. І выглядае дзіўным, калі ты яго не прыняў. Ну, бо ў школе, як іншы кожны прадмет, таксама ёсць рэлігія, ну, як ты хочаш стаць святаром, не хадзіў на рэлігію, ці не прыняў сакрамент, ужо нешта не тое. Ну, так. Ужо будуць пытанні. У нас, ну, ўсё ж такі, ну, можа, на жаль, сітуацыя была, якая была, ось таму, ну, нікога не дзіві, што нехта можа быць небежмаваны, хаця, канешне, з кожным годам эта практыка ўжо зноў-такі знікае, каб клерыкам удзяляць на сакраменце. Ну, але, канешне, калі нехта не бежмаваны, то будзе бежмаваны, там ужо біскуп у семінарыі знойдзецца. Вось. І яшчэ адзін вельмі важны элемент ёсць да сакраменту, перад сакраментам пасвячэння, гэта абрад кандыдатуры да святарства. Можа, нават многія не чулі, што такое ёсць. Напэўна, не чулі. Напэўна, не чулі, да. Бо гэта такі спецыяльны абрад, праз які якби біскуп прадстаўляе касцёлу вось канкрэтных людзей, якія хочуць прыняць сакрамент пасвячэння. А калі это? Гэта звычайна бываецца, канешне, у семінарыйнай капліцы ці ў семінарыйным касцёле. Таму не чулі. Поэтому не чулі, так. Вось. Але гэты абрад для сапраўднасці сакраменту сёння ён можа носіць такі характар трошкі фармальны. Не хочу сказаць, ну, не люблю это слово фармальна, але так яно недзе ёсць.
Да, то есть Не, а калі гэта там 3-й, 4-й нет, курс? гэта ўжо некалькі месяцаў перад пасвячэннем. Ужо 5-й курс дыяканскімі? перад дыяканскім пасвячэннем, да, то есть ужо касцёл амаль што пацвердзіў, што гэты чалавек годны для сакраменту пасвячэння, і ўжо прадстаўляючы кандыдата касцёльнай супольнасці, калі ўжо з'явіцца нейкая перашкода, да, тады ён, канешне, яго могуць выключыць з гэтага стану, вось, але як бы касцёл гаворыць, што вось гэтыя юнакі пацвярджаюць іх пакліканне, што яны хочуць быць святарамі, хочуць прыняць сакрамент святога пасвячэння. Бо перад самым сакраментам яшчэ ў парафіі нашых хростаў, там, дзе мы жылі, высылаюцца спецыяльныя паведамленні, так званыя. І ксёндз пробашч, той парафіі, дзе чалавек жыў хаця бы паўгода на працягу свайго жыцця, ён павінен прачытаць гэтае паведамленне, да, што такі-то і такі-то, та-дата і та-дата прыме сакрамент пасвячэння, там, чи дыяканскае, чи прэзбітарскае. Калі хто нешта ведае, нейкія перашкоды, які ёсць у гэтага чалавека, ён мае абавязак паведаміць аб гэтым пробашчу парафіі. Ну, як сужанкамі. Як сужанкамі, так. Вось. Понятно, што сужэнцаў цяпер многія там, можа, не ведаюць, асабліва ў вялікіх парафіях, можа, гэта трошкі сапраўды так, фармальна выглядае, але здарыцца можа ўсё. Можа быць, асабліва ў роднай парафіі, можа быць нейкая перашкода, аб якой ніхто не ведае. Да? То есть не значит, што трэба прыйсці цяпер наябеднічаць на чалавека, які ён быў благі, як быў малым дзіцём, там, не знаю, марожанае ў магазине ўкраў. Это не ў гэтым справа, да? Калі ёсць нейкая сапраўдная перашкода, да? Можа быць, перапрашаю, то ў Польшчы была такая сітуацыя, казалася, што гэтага кандыдат да пасвячэнняў было дзіцё. І такое можа быць. У жыцці ўсякае можа быць. Тут, канешне, дзякуй Богу, вельмі рэдка здараецца, вельмі рэдка. Вось, але касцёл усё ж такі, абвяшчаючы публічна, што такі-то, такі-то чалавек хоча стаць святаром, ён таксама, пэўным сэнсе, павінен перастрахавацца яшчэ раз. Што гэта чалавек у парафіі ведаюць, да, што ён сапраўды мае тыя якасці, пра якія мы казалі, там, веру, цнатлівасць, розум, гэтак далей. Вось, зноў ты кажу, 100% гарантыі ніхто не дасць, вось, але такая можа быць яўная справа, якая-небудзь можа выйсці, хаця кажу, у нашай дыцэзі ніколі такога яшчэ нічога не выходзіла. У Польшчы трошкі было. У нас, дзякуй Богу, гэта ўсё. Да? І больш таго, праз гэты літургічны абрад пасвячэння, прыняццю кандыдаты, і што яшчэ патрэбна? Заўсёды патрэбна заява, уласна ручна напісаная ад кандыдата да прыняцця святога пасвячэння. То есть біскуп не можа ўдзеліць сакраменту, калі няма заявы ад чалавека. І ў той заявы ён ужо піша, што ён свабодна прымае, да, што ён хоча служыць Пану Богу, матывуе. Больш таго, ёсць таксама перад святым пасвячэннем спецыяльны абрад, да, калі нехто ўдзельнічаў у сакраменце пасвячэння, ці ў катедрах, ці, можа, як у нас часамі дыяканскія пасвячэнні адбываюцца на парафіі, так, то кандыдат падходзіць да біскупа, ён задае розныя пытанні, да, ці хочаш там сумленна выконваць святарскія абавязкі, хачу. Да, ці хочаш сваім жыццём пацвярджаць тое, што прапаведуеш, хачу. Да, ці абяцаеш мне і маім наступнікам паслухмянасці пашану, абяцаю. Да. Ці хочаш жыць у цэлібаце, хачу. Ці хочаш адмаўляць брывіяры ў інтэнцыі касцёла і света, да, хачу. Да. Гэта сам абрад, да, калі кандыдат толькі адказвае на гэтае пытанне, але перад гэтым ён то ўсё падпісвае. Звычайна, то ў біскупскай капліцы адбываецца, чалавек чытае вызнанне веры, складае ўсе паперы, складае просьбу і, кладучы руку на святое пісанне, гаворыць, што ён сапраўды шчырым сэрцам гэта просіць і хоча. Прысягае там усе гэтай справы. То есть тое, што ён у дзень пасвячэння вызнае вуснамі, перад гэтым это ўсё, такія рэчы. Урачыстасць. Это урачыстасць. Але это таксама ўсё падпісана ў курыі, у ксяндза канцлера, у папачкі ўсё ляжыць. Вось, каб потом уже я нічога не казаў, святкаў не было. Усё падпісана, ўсё ёсць. І падпісвае біскуп, то есть ардынарый, это можа быць дапаможны біскуп, можа нейкі дэлегат біскупа і канцлер. То есть ёсць сведкі гэтаму. Каб зноў-такі не была тая сітуацыя, пра якую мы ў пачатку сказалі, што мяне прымусілі. Ты сам перад Панам Богам у капліцы, там, дзе Пан Езус, кладучы руку на алтару, падпішваючы на алтары, кладучы руку на святое пісанне, ты это ўсё падпісаў у прысутнасці сведкаў. Можна і тут, канешне, падмануць, але это ўжо пра чалавека можа вельмі многа казаць. Это ўсё-такі, поэтому з такой фармальнага пункту гледжання касцёл ўсё ж такі,
пэўным сэнсе яшчэ такое робіць забеспячэнне. Это ўсё падпісана. Поэтому, удзельнічаючы ў урачыстасці пасвячэння, да, ўсё файна, ўсё прыгожа, там ручкі трасуцца, каленкі трасуцца, ўсё это нармальна, павінна быць, але это ўжо ўсё падпісана. Это ўсё падпісана, зроблена, і вось тое падпісанае мае моц з таго моманту, як пасвячэнне адбудзецца. Да? То есть, напрыклад, пасвячэнне адбываецца ў суботу, звычайна ў пятніцу вечарам кандыдаты прыходзяць да біскупа ў капліцу, вось, біскуп адзявае комжу, ўсё як павінна быць урачыста, заходзім у капліцу, яны ўсе чытаюць вызнанне веры, ўсе дэкларацыі, абяцанні, гэтак далей, падпісваюць, аддаецца ксяндзу канцлеру, ён хавае у папачку, і гэтыя подпісы набіраюць моц пасля сакраменту. Уже ў суботу. Да, уже ў суботу. То есть, калі яны публічна абяцалі, але падпісалі ўжо трошкі раней. Да? То есть, гэта моц мае. Поэтому это сапраўды справа такая прыгожая, і вельмі адказная. Сапраўды справа прыняцця сакраменту пасвячэння — гэта вельмі паважная справа. Вось, далей, і калі мы гаворым, пра стала кандыдату, пра стала дэканат, мы ўжо сказалі, што у нас няма такой магчымасці, але ведаць варта, што калі жанаты мужчына прымае сакрамент, для гэта павінен быць дазвол жонкі. Да, то есть жонка таксама павінна згадзіцца на тое, што яе муж будзе выконваць паслугу дыякана ў касцёле. Да, то есть гэта справа таксама вельмі важная. І зараз, можа, трошкі пачнем, ужо маем час, пра тыя перашкоды, мы ўжо трошкі ўспомнілі, я так вельмі агульна казаў, да, што ёсць там розныя сітуацыі, якія не дазваляюць чалавеку прымаць сакрамент пасвячэння. Да, тое, што я казаў уже трошкі на пачатку, ёсць перашкоды, скажем так, якія могуць закончыцца ў пэўны перыяд, то есть там той самы ўзрост, альбо нейкая там хвароба, ад якой можна вылечыцца. А з другога боку ёсць сталыя перашкоды, так званай неправільнасці. Можна сказаць, маральныя. Не заўсёды не маральныя. То есть яны проста неправільны. Касцёл адрознівае. Чаму? Таму што если ад звычайных перашкодаў яшчэ дыспенсу біскуп можа даць, як мы казалі, узрост, напрыклад, 25, да года біскуп можа даць, то калі ёсць неправільнасць, тут уже справа апостольскай сталіцы. То есть тут толькі апостольская сталіца, трэба пісаць, трэба прасіць, это нейкім часам гэта можа вырашыцца. Вось, для атрымання каму нельга ўдзяліць святарскае пасвячэнне? Да? Першы, той, хто пакутуе за той ці іншай формы разумовага разладу або іншай псіхічнай хваробы, па якой ён, на думку экспертаў, лічыцца няздольным для адпаведнага выканання паслугі. Да, то есть першая справа, я уже вспоминал уже трошки, это психичная хвороба, психичный некий разлад, да? Но опять же, кто про это сцвярджае? Кодекс говорит вельмі конкретно на думку экспертаў. Камісія. Тут павінна быць медычная камісія, павінна быць канкрэтнае заключэнне, не то, што прыйшоў нехта, і перапрашаю, там біскуп скажа, мне здаецца, у тебя з псіхікай нічого ў парадку. Што здаецца, это адна справа, здаецца, але ў такіх, то есть ужо для таго, каб не дапусціць чалавека да пасвячэння, павінна быць канкрэтнае меркаванне экспертаў. Да? Калі біскупу, перапрашаю, нешта здаецца, ён можа адкласці, паглядзець там, полгода, год, паглядзець, як чалавек будзе, бо, конечно, всякае можа быць, біскуп мае права мець нейкія сумнівы, і такое таксама здараецца, бо ўсё ж такі біскуп таксама на сябе бярэ адказнасць. Але калі зусім чалавеку адмовіць, да, то павінна быць меркаванне эксперта. Да? Вось. Наступнае, той, хто жыццявіў злачынства апастазіі, ерасі альбо схізмы. Это 3 злачынствы, якія, удараюць у касцёл. Да? Мы, можа, некалі будзем казаць больш дакладна, што такое ерась, што такая апастазія або схізма, я зараз, можа, так вельмі коротенька скажу, бо... Каб не пугаць. Каб не пугаць людзей, еретикамі часамі людзі абзываюцца, да, некага там называюць, ты еретик такі-сякі, вот, схізматыкам таксама, вельмі коротенька, што такое ерась. Да? То есть ерась — гэта абвяшчэнне або падтрыманне вучэння, вось, ужо калі чалавек пасля прыняцця святога хросту адмаўляе тое, у што трэба верыць верай боскай, каталіцкай, кодекс гаворыць так. Да? То есть калі адмаўляе канкрэтна нейкія дагматы веры, альбо тое ж запісана ў Святым Пісанні. Да? Калі, напрыклад, чалавек гаворыць, што ён не верыць, што Езус Хрыстос сын Божы,
альбо ў боскасць Хрыста не верыць, альбо тое, што Маці Божая была Багародзіцай, альбо тое, што аб'яўлена ў дагматах аб беззаганным зачацці, альбо у нейкіх іншых або небаўзяцці, да, то есть, калі ён гаворыць, што гэта не верыць, публічна абвяшчае, да, калі ён яшчэ нейкі там артыкулы можа піша, да, супраць гэтага, да, то есть супраць таго, што трэба верыць верай Божай каталіцкай. Бо, ну так, вельмі коротенька скажу, бо ёсць такія, скажем, ну, праўды альбо рэчы, якіх чалавек можа не заўсёды, ён можа думаць трошкі інакш, да, напрыклад, пытанне, якое датычыць там ці забастовак, напрыклад, нейкіх сацыяльных пытанняў, ці нават смяротнага пакарання. Да, то есть чалавек можа думаць па-ўсялякаму. Ну, то, што, канешне, запаведзі Божай памятаючы, да, але это не ересь. Бо ў гэтай праўды не трэба верыць верай боскай каталіцкай, да. А вот канкрэтна дагматы, то есть то, што з'яўляецца фундаментам веры, калі ж супраць гэтага выступае уже ересь. Ну, зразумела, так. Апастазія, калі чалавек поўнасцю пакідае каталіцкую веру. Напрыклад, А як ён можа пакінуць? Напрыклад, перайшоў нейкае іншае вучэнне, напрыклад, пашоў да мусульманаў, да габрэяў, яшчэ непанятна да каго. Вось. А да братоў пратэстантаў? Это ўжо іншы грэх, это ўжо схізма, зараз таксама скажам. Вось, да, то есть тут ужо гэта толькі тут справа такая вельмі далікатная, бо тут павінна это быць нейкі фармальны акт. Альбо такое публічная рэч, да, бо, напрыклад, ну, калі чалавек там, ну, пайшоў там, ну, нешта заблытаўся ў жыцці, там быў нейкі перыяд, вярнуўся ў касцёл, да, пра гэта можа асоба, то есть не было такого нейкага публічнага факта, публічнага скандалу, вось ён пашоў паспавядаўся перад ксяндзом, всё, на споведзі гэта, то есть это ўжо застаецца ў рамах сакраменту пакуты, да? Вось, таксама схізма гэта, ну, непадтрымка адзінства са святым айцом, да, то есть непрызнаванне ўлады святога айца над намі, да, то есть тут таксама можа нехта да праваслаўных хадзіў, там, да пратэстантаў, розныя там супольнасці, нехта перацягнуў, нехта зацягнуў, вось такія вот справы. Вось, калі гэта зноў-такі было яўна, альбо быў нейкі фармальны акт, напрыклад, да, то есть ці ён там впісаўся ў эту царкву, ці ў супольнасць, да, ці больш таго, не хачу этой рэчы сказаць, но але, можа, не ўсе ведаюць, што такое магчыма, а дзякуй Богу, вось, але ці нават прыйшоў да каталіцкага святара і сказаў, што я не хачу быць католікам, да, я фармальны акт выхаду з касцёла. Такое таксама ёсць, дзякуй Богу, у нас гэтага не здараецца, пакуль што я не чуў Беларусі, ось, а ў Польшчы, на жаль, на сённяшні дзень это справа распаўсюджаная даволі. Вось, ну, то чалавек проста прыходзіць у касцёл да свайго пробашча і кажуць: прашу запісаць фармальна, я выхожу з касцёла як свабодны чалавек, не хачу не ведаць ні пана Бога, ні яго касцёл і ўсё. А калі, напрыклад, вось чалавек адышоў там у схізму, там нешта нарабіў, ну, там пацвярдзіў неяк публічна, але ўсё ж такі, можа, з цягам часу зразумеў, і вярнуўся. Вярнуць заўсёды можна. Вярнуць заўсёды можна, толькі тут ужо ёсць перашкоды, каб прыняць святарскае пасвячэнне. Понятно, вярнуцца можна, і, канешне, бо тут, калі мы гаворым пра злачынства, тут на сённяшні дзень, тут таксама ўжо, калі чалавек хоча вярнуцца, тут ужо трэба праз кангрэгацыю веравучэння разглядаць, працэс будзе. Але, кажу, калі это было толькі, скажем так, пра гэта ніхто не ведае, не было скандалу, часамі можа хапіць звычайнай споведзі. Але ўжо святарства, тут уже трэба да апостольскай сталіцы звяртацца. То есть у тваім жыцці быў такі эпізод, і невядома, ці не паўтарыцца. Так, хрысціянінам быць можаш, добра, хадзі ў касцёл, сакрамэнты прымай, але ўжо святарства, тут уже касцёл бароніць, да? Вось, гэта справа такая. Што мы казалі, тры... Это ересь, апастазія і схізма. Да? Тры злачынствы супраць каталіцкай веры. Да? То есть яны сапраўды такія справы вельмі, ну, паважныя. Кажу, дзякуй Богу, што у нас гэтага можа не здараецца. Вельмі часта. Дзякуй Богу за гэта. Вось. Ну, але ўсё ж такі справы таксама бываюць вельмі важныя. Я думаю, што наступныя тут яшчэ больш цікавыя рэчы, можа, зараз як з часам у нас, мне здаецца. Пару хвілін у нас застаецца. Пару хвілін застаецца у нас, да? Напэўна, наступным разам. Наступным разам. Бо справа вельмі цікава. Тут уже датычыць, хто саюз грамадзянскі, неграмадзянскі заключаў, цывільны, нецывільны, можа быць, сам стрымліваны перашкоды, можа, з былой сёстрай законнай, напрыклад. Тут тэма вялікая, поэтому можа наступным разам я распачнём. Але што хацеў яшчэ сказаць, да, што да, ёсць, яшчэ мы будзем казаць пра перашкоды, будзем казаць пра розныя рэчы, але варта помніць, што яны сапраўды здараюцца нечаста. Дзякуй Богу.
Да? То есть, як бы записываючы гэтыя рэчы ў такім каталогі перашкодаў, касцёл, ну, ўсё ж такі, як мы бачым, хоча абараніць ад рэчаў такіх сапраўды, ну, нядобрых. Сапраўды нядобрых. Мы ведаем, заўсёды, можа, ў чарговы раз паўтаруся сёння, да? То есть касцёл, ну, хоча, каб людзей, які прымаюць сакрамент пасвячэння, каб яны сапраўды былі, ну, па-чалавечы, понятно, што ніхто з нас не годны да гэтага сакраменту, да? То есть, каб яны сапраўды былі, ну, мелі тыя якасці, якія патрабуюць святар, якіх таксама ад святара патрабуе сённяшні свет. Да, можам усё казаць, што да, святар таксама чалавек са сваімі грахамі, слабасцямі, можна казаць, і ў гэтым праўда ёсць. Вось, але разам з тым усё ж такі святар сваім жыццём, сваім служэннем, ну, павінен аб Евангеліі сведчыць у розных сферах свайго жыцця. Поэтому далей яшчэ будзем пра перашкоды размаўляць, але наступным разам. Дзякуй вялікі. Пахвалены Езус Христос. Вы слухалі перадачу «Кодекс кананічнага права» з ксяндзом Дмітрыем Пухальскім.